Телеканал «Белсат» распачынае новый информационный день. Меня зовут Александр Путила. Шчыра вітаю. Лукашенко праз телефон поразмаўляў з Путиным про міграцыйны крызіс. Як паведамілі прэс-службы, бакі адзначылі важнасць наладжвання ўзаемадзеяння Менску з еўразвязам для ўрэгулявання праблемы, ды выказалі заклапочанасць у сувязі з дзеяннямі польскіх памежнікаў. Следчы камітэт у справе, пачаты пасля штурму мігрантамі польскай мяжы на пераходзе Брузгі, налічыў ужо 65 пацярпелых. Гэта двое беларусаў, адзін расеец, астатнія грамадзяне Іраку. У тым ліку 14 непаўналетніх і жанчыны. З польскага боку пацярпелі 12 асобаў. Польшча мяркуе, што людзі, якія спрабавалі прарываць мяжу, прайшлі навучанне ў Беларусі, а сярод самых агрэсіўных з іх былі супрацоўнікі беларускіх спецслужбаў. Еўразвяз плануе правесці больш за 1400 арыштаў за кантрабанду мігрантаў. Пра гэта стала вядома з уцечкі ўнутранага дакумента еўразвязу. Роўна паўгода за кратамі трымаюць блогерку Вольгу Залатар. Маці 5 дзяцей хочуць судзіць паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Яна ўсяго толькі ладзіла чаяванне з суседзямі, а паводле абвінавачвання стварыла цэлае экстрэмісцкае фармаванне. Але завесці справу на супрацоўнікаў Губазіку, якія збівалі Вольгу пасля затрымання, следчы камітэт адмовіўся. Цялесныя пашкоджанні мелі месца да яе затрымання. Раней адвакат Вольгі Залатар Андрэй Мачалаў распавёў, што збіваючы і выломваючы рукі, міліцыянты выбівалі з Вольгі пароль ад тэлефона. Жанчына была ў сіняках. Пасля гэтай заявы адваката пазбавілі ліцэнзіі. Верховны суд зліквідаваў рух за свабоду. Падставай для гэтага сталі 2 папярэджання ад Міністэрства юстыцыі, вынесеныя арганізацыяй цягам году. Мы разумеем, что при сегодняшнем режиме обновления легального статуса немагчыма и при захаванні той ситуации, якая есть в Беларуси, бо она не прадугледжвае месца для легалізацыі структур грамадзянскай супольнасці, якія маюць незалежную пазіцыю. Аднак, тым не менш, мы будзем імкнуцца да аднаўлення легальнага статуса ўжо ў новай Беларусі. У ліпені ў цэнтральным офісе руху за свабоду прайшоў ператрус. Памяшканне апячаталі, дзейнасць арганізацыі прыпынілі і заблакавалі банкаўскі рахунак. Мільёны цыгарэт і тысячы еўраў ліквідавалі нелегальную фабрыку цыгарэтаў, якая працавала ў польскім Любліне. Затрымалі 11 чалавек, 9 грамадзянаў Беларусі і 2 палякаў. Падчас ператрусу, акрамя абсталявання, прызначанага для вытворчасці цыгарэтаў, знайшлі больш за 5,5 мільёнаў ужо вырабленых цыгарэтаў і падрыхтаваныя для вытворчасці амаль 8 тоннаў тытуню. Таксама знайшлі амаль 320 тысячаў еўраў. Затрыманым пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Беларусь у індексе лічбавай свабоды на 7-м месцы з канца. У рэйтынгу, які складае каманда сэрвісу Proton VPN, сярод крытэрыяў ацэнкі былі свабода інтэрнэт-медыяў і ўзровень абмежавання на выкарыстанне інтэрнэту. У тройцы самых свабодных у лічбавым плане краінаў Швецыя, Партугалія і Швейцарыя. Месца Беларусі ў індексе лічбавай свабоды паміж М'янмай і Турцыяй. Нашая краіна яшчэ 5 гадоў таму забараніла VPN усе інтэрнэт-ананімайзеры, уключаючы проксі і Тор. А пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў адключалі доступ да інтэрнэту, заблакавалі сайты незалежных медыяў, пад пераслед трапілі журналісты, блогеры і стваральнікі тэлеграм-каналаў. За якую суму можна забіваць зуброў? Саўмін назваў кошт палявання на жывёлу, якая ёсць адным з галоўных сімвалаў Беларусі. Кошт дазволу палявання на зуброў не для ўсіх аднолькавы. Для беларусаў і грамадзянаў краінаў ЕАЭС да 5 тысячаў рублёў, грамадзянам іншых дзяржаваў да 22 тысячаў. Зуброў у Белавежскай пушчы стала зашмат. Паводле апошняга перапісу там жывуць 675 зуброў. Гэта ўдвая болей, чым неабходна для камфортнага існавання папуляцыі. Колькасць шлюбаў памяншаецца, а колькасць разжэнстваў расце. Такая статыстыка ў Беларусі за апошнія 5 гадоў. Прычым мінулы 2020 стаў самым крызісным у гэтым сэнсе. Летась колькасць разжэнстваў рэзка павялічылася амаль на 15%. Калі яшчэ 5 гадоў таму толькі 40% шлюбаў заканчваліся разводам, то летась разжаніліся 70% параў. Галоўнымі прычынамі разжэнства былі злоўжыванне алкаголем, сямейны гвалт, а таксама псіхалагічныя чыннікі. Самае доўгае за апошнія 5 стагоддзяў зацьмення месяцу назіралі сёння жыхары нашай планеты. Яно доўжылася 3,5 гадзіны. Месяц амаль цалкам зайшоў у цень зямлі. Большая частка месячнага дыску набыла чырвонае адценне. У Беларусі зацьменне адбывалася ў дзень з 12 до 15 гадзіны. Таму назіраць астранамічную з'яву было немагчыма. Але беларусы будуць мець шанец пабачыць месячнае зацьменне 7 верасня 2025 года. Мы вернемся ў жывы эфір праз гадзіну з міжнароднымі навінамі.